Уявіце сабе, на дзень каранацыі расійскага цара далёка ад Пецярбурга ў Вільні на гары Едыміна хударлявы 18гадовы хлопец дае клятву змагацца з расійскай дзяржаўнасцю да апошняга подыху. Яго сваякі былі антырасійскімі паўстанцамі, каталікамі. У гімназіі ён сварыўся з настаўнікамі, якія прымушалі гаварыць па-расійску. А ў дзіцячых марах нават хацеў займець шапку-невідзімку, каб пазабіваць маскалёў. Пра каго гэта гаворка? Пра маладога Кастуся Каліноўскага? Ці, можа быць, пра Юзафа Пілсудскага? Не. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння тэмай нашай размовы стане ФЭД. Але не фотоапарат, а Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі, архітэктар савецкіх спецслужбаў. А таксама мы пагаворым пра ягоную галоўную таямніцу. Чаму чалавек, які ненавідзеў Расію ўсім сэрцам, па выніку стаў яе верным апрычнікам у шынелі бальшавіка? Калі вы палічыце гэтае відэа годным, цікавым, спрэчным, пазнавальным, не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй! У савецкай міфалогіі быў створаны пазнавальны вобраз Дзяржынскага. Чалавек-скала, высокі, маналіт, як той помнік на Лубянцы ў Маскве, павалены ў жніўні 91-га. Мангольскія скулы, хацела сказаць, рваныя джинсы, погляд, як у хана Батыя, паліто, нібы рыцарскі плашч. Але, ведаеце, гэта легенда. Насамрэч, гэта быў хударлявы сухі мужчына з хворымі лёгкімі і сэрцам, бо фактычна ён не вылазіў з турмаў і высылак ажно да 1917 года. Яго рэвалюцыйная кар'ера пачалася ў апошнюю пяцігодку 19 стагоддзя. Тады ён меў псеўданім Яцык і дзейнічаў паміж Коўнам, Менскам і Варшавай. Неяк на пачатку яго здаў за 10 рублёў хлопец, якому Фелікс перадаваў нелегальную літаратуру, а жандары збілі яго тады, як кажуць, на горкі яблык. Былі і напады, дарэчы, з боку рабочых, якіх Дзяржынскі агітаваў то з нажамі, то з каламі. Яго затрымлівалі, саджалі, ён уцякаў, хаваўся па лясах, жыў на нелегальным становішчы. Некалькі разоў у перасыльных турмах падымаў бунты вязняў, мог прайсці 1500 кіламетраў пешкі па бязлюднай Сібіры, уцякаючы з катаргі. За кратамі Дзяржынскі, які не давучыўся ў гімназіі, шмат чытаў, вучыў мовы, напрыклад, ідыш, каб зручней было камунікаваць з гарадскімі рабочымі і беднатой. І там жа гуляў карты. Гэта быў вельмі азартны чалавек. А неяк ён нават добра выйграў казіно ў Монте-Карло. Дарэчы, менавіта за мяжой у Стакгольме ён пазнаёміўся з Леніным у 1906 годзе. І, кажуць, зрабіў на Ілліча добрае ўражанне, але Ленін яго па вялікім рахунку ніколі не цаніў, роўна як і Сталін. Для іх Дзяржынскі быў зручным інструментам. Пасля чарговага арышту ў 1912 годзе ўжо пазбаўленага дваранскага тытулу Дзяржынскага прыгаворваюць да катаргі. У 1914 Дзяржынскі ў турэмным замку ў Арле арганізаваў галадоўку, не жадаючы вітаць начальства «Здравия желаем, ваше благородие». Некалькі зняволеных падчас той галадоўкі нават памерлі, але не Дзяржынскі. Хоць той і знаходзіўся на мяжы жыцця і смерці. Да 1916-го ён быў нават закаваны ў кайданы і без таго будучы ў турме. І невядома, наколькі б яшчэ хапіла жалезнага Фелікса, каб не крах расійскай імперыі ў 1917-м. Але давайце адкоцімся крыху назад. Адкуль ён взяўся? І што давала яму сілы на ўсе гэтыя гады бадзянняў па турмах і катаргах? Дзяржынскі нарадзіўся ў сядзібе Дзяржынова пад Менскам у шляхецкай сям'і гербу Суліма. Вобраз той сядзібы захаваўся ў памяці Фелікса як страчаны рай з песнямі лесу, шумам дрэваў, расповедамі маці пра гісторыю, як перахрышчвалі уніятаў, як малітвы прымушалі казаць па-расійску. І не дзіўна, што упарты хлопец вырашыў стаць
ксяндзом. Ад такога кроку яго адгаварылі родныя. Да 7 гадоў, як пішуць, ён наогул не ведаў расійскай мовы, бо ў доме размаўлялі па-польску, а ў ваколіцах па-беларуску. У віленскай гімназіі Дзяржынскі кідаўся на педагогаў за прымусовую расійшчыну, а на заняткі тупа забіваў, прабачце мне мой слэнг. Адукацыя і сістэмная кар'ера яго ввогуле мала цікавілі. Затое яго цікавілі творы Дарвіна, Прудона і Маркса. У 1896 годзе 18-гадовы Дзяржынскі ўжо удзельнічаў у заснаванні літоўскай сацыял-дэмакратычнай партыі, а неўзабаве, праз пару тыдняў, даў тую самую прысягу на гары Едыміна ў Вільні, прысягу, якая вызначыла ўсё ягонае далейшае жыццё. На пачатку 1917-га лютаўская рэвалюцыя вызваліла Дзяржынскага, як і шматлікіх іншых палітычных вязняў, з турмы. Ягоная жонка Софія, дарэчы, таксама сядзела, прычым сына нарадзіла ў турме, і першыя 8 месяцаў Ясь, адзіны сын, правёў у камеры, а пасля паехаў да радні ў Клецак. З жонкай Фелікс увогуле не бачыўся 8 гадоў, толькі ўявіце сабе. Але, канешне, на першым месцы ў Фелікса была не сям'я, а справа ўсяго ягонага жыцця – рэвалюцыя. Менавіта ён увосень таго ж году распрацоўваў план, як бальшавікам браць уладу. Дзяржынскаму тады давяралі, ён не падвядзе, лічылася сярод бальшавікоў. У адрозненні ад іншых такіх старых аксакалаў бальшавікоў, таго ж Калініна. Ён, напрыклад, не здаваў таварышаў на допытах, быў надзейным, адказным. І яму ж, урэшце, даверылі стварэнне першай савецкай спецслужбы ВЧК, Усерасійскай надзвычайнай камісіі, чрезвычайкі. Арганізацыя пачыналася з некалькіх дзесяткаў чалавек без сродкаў і нават асаблівых паўнамоцтваў. Ужо ў 18-м, пасля замаху на Леніна і забойства эсэрамі нямецкага пасла Мірбаха, Дзяржынскі атрымаў карт-бланш на ўсё. Той самы дэкрэт пра пачатак чырвонага тэрору. Цікава, што калі ён пісаў запіскі пра патрэбы арганізацыі, напрыклад, аўто ці бензін, паліва, не было гаворкі пра сродкі дасягнення гэтай мэты. Была размова толькі пра рэквізіцыю, выманне ва ўласнікаў імем рэвалюцыі, бо закону на той момант ужо не было. Рэвалюцыя адмяніла законы. І людзей таксама пачалі вышукваць і расстрэльваць не толькі ў Петраградзе і Маскве, але паўсюдна, куды сягала савецкая ўлада. Гэта быў час знакамітых чэкісцкіх скураных куртак, дарэчы, вельмі падобных на скуранкі браткоў з 90-х гадоў. Прычым ворагамі сталі нават не асобныя людзі, а цэлыя класы. Афіцэры, камерсанты, банкіры, святары і гэтак далей. Былыя людзі, як казалі. Нарэшце знайшлося прыкладанне талентам і ведам Фелікса Эдмундавіча, назапашанае за доўгія гады высылак і турмаў. Бо ён ведаў, як правільна збудаваць унутрыкамерную распрацоўку, ведаў, як арганізаваць сетку інфарматараў, ведаў, наколькі дзіравай была сістэма высылкі ў царскай Расіі, бо сам бегаў адтуль. І таму ён збудаваў сваю сістэму лагераў, гулаг. Пры гэтым, здаецца, з канцом грамадзянскай вайны ўсё гэта мелася спыніцца, бо камісія ж надзвычайная, але органы наўпрост памянялі назоў ГПУ. І гэта быў, гаспадарства, толькі пачатак. Апошні раз у маёнтку Дзяржынова пад Менскам, дзе шумелі сосны і было чуваць музыку з лесу, з дзіцячых успамінаў, Фелікс пабываў у 1917-м. Дом стаяў пусты, разрабаваны расійскай салдатнёй, служкі даўно разбегліся, а брата Станіслава забілі. І больш Дзяржынскі туды не прыязджаў. Гэта быў, напэўна, страчаны рай, які ён сніў у Сібіры, варшаўскай цытадэлі ці бутырскай турме, але ён ужо не існаваў. Ды і сам Дзяржынскі быў ужо іншым. Хто ведае, мо тады акурат у яго нешта зламалася. Дзяржынскага кідалі насамрэч на розныя пасады. Будучы кіраўніком самага страшнага сілавога ведамства, ён саджаў і расстрэльваў. Атрымаўшы гаспадарчыя пасады, быў вымушаны карыстацца ліберальнымі мерамі, браць яшчэ царскіх спецоў з металургіі, з транспарту, бо
Па-іншаму, як сваіх пралетарскіх не было яшчэ. І ўрэшце рэшт сэрца жалезнага Фелікса не вытрымала ў 1926. Ён памёр амаль адразу пасля выступу ў Крамлі. Былі версіі, што Сталін пастараўся, але насамрэч так казалі і пра Леніна, і пра Горкага, і пра Кірава. Сталін Кірава убіў в коридорчике. Цікава іншае. Ніякага культу жалезнага Фелікса адразу па смерці яго не з'явілася. Наадварот, у 30-е Сталін звінаваціў ужо пакойнага Дзяржынскага ў трацкізме. То бок, калі б той дажыў да вялікіх чыстак, то сам бы стаў іхнай ахвярай. А вось культ Дзяржынскага – гэта ўжо часы Хрушчова і пазней, бо трэба было неяк адмыць савецкую сістэму ад крыві, прынамсі свежай, яшчэ не прасохлай крыві, супрацьпаставіць Леніна Сталіну, а Дзяржынскага Ягодзе, Яжову, Берыі, Абакумаву. І так Дзяржынскі ўжо пасля смерці зноў стаў карысным і заняў свой пост ужо ў якасці савецкага святога. Якая іронія для чалавека, які хацеў стаць ксяндзом. Ну і галоўнае пытанне. Чаму бальшавікі? Чаму Дзяржынскі са сваім паходжаннем, антырасійскасцю, лакальным патрыятызмам у сям'і пайшоў да бальшавікоў? Чаму не ў польскі нацыянальны рух, не ў беларускі, не ў літоўскі? Чаму не да эсэраў ці да дэмакратаў? Бо і Пілсудскі, і браты Луцкевічы, і браты Івановскі, і нават Махно усе пачыналі з тых самых кніжак, а часам тых самых турэмных камераў. Адказаў на гэтае пытанне, верагодна, два. Бальшавізм прапаноўваў не ідэалогію, а рэлігію. Яны прыдумалі супольнасць сэнсу. Калі ты там, то кожнае твоё дзеянне, кожны крок, кожная ахвяра, пакута, у тым ліку і смерць, маюць сэнс. Прычым неважна смерць твая ці кагосьці іншага. І гэта тое, што не магло не зачапіць Дзяржынскага з яго рэлігійным стрыжнем, хоць ад Бога ён і адрокся яшчэ ў юнацтве. І вось гэтую пустку акурат і запоўніў бальшавізм. А другое, мабыць, жаданне дзеяння тут і зараз. Пакуль іншыя спрачаліся вакол праграмаў, маніфестаў, статутаў, нейкіх паперак, гуляліся з царом у думу і дэмакратыю, бальшавікі дзейнічалі наўпрост. З ворагам не размаўляюць, у ворага страляюць, а ворагам на той момант была расійская імперыя. І гэтая адназначнасць таксама не пакінула Дзяржынскага абыякавым. То бок бальшавізм нібыта даваў адказы на ўсе экзістэнцыйныя пытанні. Дабро, зло, чорнае, белае. А што там будзе пасля? Хто ж ведаў, як і мы, у прынцыпе, зараз. Што вы пра гэта ўсё думаеце? Ці падабаецца вам Дзяржынскі, ці наадварот выклікае нянавісць? Пішыце, калі ласка, ў каментарах. Падыскутуем. А на сёння мы з вамі развітваемся. Заставайцеся з намі і будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.